Былы аздараўленчы лагер «Арляня» ў Бешанковіцкім раёне выстаўлены на аукцыён. Гэта адзіны дзіцячы лагер у дзяржаўнай уласнасці, які зараз не выкарыстоўваецца і шукае новага ўладальніка. 5 гадоў таму яго прадалі за аукцыёну інвестару з Мінска, які планаваў адкрыць тут аграсядзібу. Але ажыццявіць планы не ўдалося. Таму лагер паўторна выставілі на таргі. Пачатковы кошт продажу вызначаны ў памеры 34 базавыя велічыні, па адной за кожны капитальный будинок. Лагерь «Орленок» был открыт в 1966 году и до 2016 года пользовался большим спросом у отдыхающих здесь детей. В состав лагеря входит 10 спальных корпусов для детей, столовая, здание администрации, бухгалтерии, клуб, склады. Общая площадь здания более 3000 квадратных метров. Сам лагерь имеет удачное местоположение. Он находится в нескольких километрах от Бешенковичей и в нескольких сотнях метрах от дороги Бешенковичи-Витебск, трассы М3. Новому собственнику предоставляется земельный участок площадью 3,4 гектара. У апошнія гады новага ўласніка знайшлі дзіцячыя лагеры «Усход» і «Бярозка» ў Віцебскім раёне, а таксама лагер-база «Лянок» у Аршанскім. Усяго з пачатку года камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама правёў 120 выніковых аукцыёнаў па продажы маёмасці, якая не выкарыстоўваецца. Дзяржаўны бюджэт пры гэтым папоўніўся на суму 3,5 мільёна рублёў.